Усё мацней цурліць вада. Яе стурчанне прыгадвае расповеды мясцовых жыхароў пра тыя часы, калі тут стаяў гмах млына. Рухаліся размаітыя фурманкі, а ў шчылінах ля паляў змажных хваін можна было сузіраць станістых галаўнёў. З летуценнага настрою мяне вырываюць непрадбачаныя паводзіны сціплага чоўніка. Неўтаймавальны струмень пачынае кідаць яго па баках. Электрарухавічок ужо не дае рады, нават каб выпрастаць кірунак. Ягоны вінт раз-пораз чапляе вялікія падводныя камяніскі, але верлівасць рачной плыні вось-вось утаймуецца, і чоўнік сам ускочыць ва ўтульную завоіну. Тутака і кіну якар, каб нарэшце запаволіцца ды прасякнуцца атачэннем цёплага студзеньскага надвячорка. І менавіта тады, калі ўжо асабліва не чакаеш якіхсьці выкшталцоных прыгод і нават скарыўся з, так бы мовіць, прадказальнай шчупаковай наканаванасцю ажно да самай вясны, хвалюючыя вударскія падзеі ўсё-ткі мусяць цябе напаткаць. Цікава, што да рэштак старога млына я мог тады ўвогуле не трапіць, бо спярша накіроўваўся ўверх па рэчцы, каб потым сплынаць, як звычайна і раблю. Але рух мой нечакана спыніла вялізная крыга, якая апанавала рэчышча ад берага да берага. Было відавочна, што атабарылася яна тутака надоўга, бо нават снег на ёй адліжная вада яшчэ не кранула. Прыйшлося змяняць кірунак на процілеглы. Спачатку сплынаць, а ўжо потым, скончыўшы вуджэнне, намагацца плысці супраць хуткай тут плыні. Дарэчы, здзейсніць такое задумаў уже досыць даўно, але, мабыць, патрэбны час прыйшоў цяперака. Нягледзячы на тое, што знянацку апынуўся ў адметным месцы, праз некую сваю сумнеўнасць ды ўпартасць пачаў выконваць тое самае, што рабіў амаль палову зімы. Вудзіць спінінгам шчупакоў на упадабаныя прынады, добра замацаванай методай. Пляскаў гумай па дну ступеньчатай праводкай. Аднак, дзякуючы тутэйшаму вадзяніку, падзеі не пайшлі па напрацаваным плане, і неўзабаве я атрымаў зычны нешчупаковы дзяўбун на сыходзе ў бухту, пакуль чакаў, спыніўшы рух прынады, як яна праб'е струміну. Так і злавіў зімовага галаўля на спінінг, адначасова і нечакана, і прадказальна, бо калі столькі часу бавіць на рэчцы, урэшце павінна надарыцца нешта асаблівае. Сябры, а вось гэта галавень, ён жа галавач. Ужо досыць даўно я не паказваў вам гэную рыбу, бо звычайна я лаўлю яе толькі летом. Ось яна рознымі жукамі, жужлікамі сілкуецца і клюе на невялічкія такія прынады, вельмі падобныя на розных насякомых. А на што яе лавіць зімой? Ідзе яе лавіць зімой, я нават не ведаю. Але вось як мне пашанцавала. Ай, прабачце, галавач не хоча, каб я так доўга размаўляў. Всё расказваў, кажа, адпусці ўжо мяне хутчэй. Так вось, я упершыню злавіў гэную рыбу зімой. Злавіў яе у месяцы студзені. Вось такі галавач. Так, усё, хуценька пайшоў яго адпускаць. А клюнуў на тую ж прынаду, на якую я заўсёды у апошні час лаўлю шчупакоў зімовых. Усё, з вялікім задавальненнем і падзякай вяртаю я гэтага галавача у рэчку. Усё, пайшоў вось пад гэтую крыху хавацца. Фу, вось гэта неспадзяванка.